Киеве за шпіянаж на карысць КДБ утрымліваюць беларуску Інну Кардаш, і украінскія ўлады не выключаюць, што яна можа стаць часткай абменнага працэсу. Ці могуць беларускія дэмакратычныя сілы выкарыстаць гэты момант, каб у такія перамовы трапілі і беларускія палітвязні? І наколькі ўвогуле сёння Кіеў разглядае дэмакратычныя сілы як рэальнага палітычнага партнёра? На пытанне, ці можа Інна Кардаш стаць часткай абмену, у службе бяспекі Украіны адказалі: такая інфармацыя абмежаваная для распаўсюджвання, публічнасць можа нашкодзіць перамовам. Украінскі амбудсмен Дмітро Лубінец пры гэтым пацвердзіў, што Кіеву ўжо ўдавалася вяртаць з Расіі грамадзянаў іншых дзяржаў, і адбываецца гэта на фоне ажыўлення беларускага напрамку. У траўні Владзімір Зеленскі сустрэўся са Святланай Ціханаўскай, а украінскі амбасадар Яраслаў Чарнагор назваў дэмакратычныя сілы прадстаўнікамі беларускага народу. Адначасова Кіеў не выключае і кантактаў з Лукашэнкам, калі гэтага патрабуюць інтарэсы Украіны. Дык што такое сёння украінскі трэк беларускіх дэмакратычных сілаў? Стратэгічнае партнёрства ці прагматычнае супадзенне інтарэсаў? Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, разам з намі знаходзіцца на відэасувязі. Вечар добры вам, спадар Павел. Добры вечар. Добрый вечер, вітаю вас, вітаю всіх глядачоў Белсат. Ну і мы, напэўна, ўжо пачулі наше канкрэтнае пытанне датычна вас і агулам дэмакратычных сілаў у кантэксце гэтых абменаў, якіх дамагаюцца ў Кіеве, каб вярнуць украінскіх журналістаў, але таксама мы ведаем, за кратамі знаходзіцца Денис Івашын ужо больш за 5 год, які акурат і працаваў для медыа, которая падтрымлівала Украіну, Украін Напалм, так, ён Інформнапалм называўся. Ну і наколькі магчымы гэты варыянт, што в гэтыя абмены паміж Украінай і Расіяй будзе ўключена таксама і Денис Івашын замест Інны Кардаш. Я толькі нагадаю, мы маем такія выпадкі, калі такія вялікія міжнародныя абмены адбываліся з удзелам у тым ліку беларусаў, беларускіх палітвязняў, так як было з Анджэем Пачобутам. Як тут гісторыя і сітуацыя выглядае, спадар Павел? Ну, давайте паспрабуем прааналізаваць ту інфармацыю, якую апублікаваў Белсат. Белсат інфармуе гледачоў, чытачоў аб тым, што нібы разглядаецца магчымасць, што Інна Кардаш можа быць абменена на журналістаў украінцаў, якія знаходзяцца на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. З пункту гледжання логікі тут не зусім усё супадае. Бо калі Кардаш з'яўляецца супрацоўніцай альбо агенткай Камітэта дзяржаўнай бяспекі Беларусі, то лагічна, калі гэты абмен ажыццяўляецца у адносінах да грамадзян Беларусі альбо, напрыклад, грамадзян Украіны, якія абвінавачваюцца у шпіянажы ці ў іншай незаконнай дзейнасці. Ну, я у двукосці зразумела кажу, бо ацэнка дзеянняў рэжыма нам ясна і зразумела. Так вось, калі яны знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі, хаця ж бы грамадзяне Украіны, а тут менавіта з'яўляецца расійскі фактар. Гэта што азначае? Што Кардаш працавала не толькі ў інтарэсах КГБ Беларусі, але таксама ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі? На гэта пытанне мы з вами сёння не знойдзем адказу. Пра гэта ведаюць, я думаю, спецслужбы Украіны і такім чынам і будуць дзейнічаць. Але прынцып абмена выведкі на выведку, супрацоўнікаў выведкі на супрацоўнікаў выведкі, конечно, гэта класіка. Гэта яшчэ з часоў Савецкага Саюза. Гэта адбывалася і ў незалежнай Беларусі, і вы правільна прывялі прыклад менавіта абмена такога комплекснага з удзелам Анджэя Пачобута, калі фактычна сам Лукашенко прызнаў, што двух супрацоўнікаў і ці агентаў КГБ удалося вызваліць у рамках гэтага шматпланавага комплекснага абмену, калі быў вызвалены у тым ліку і Анджэй Пачобут. Я таксама свайго ўласнага досведу магу сцвярджаць, што калісьці мне прыходзілася прымаць удзел у перамовах пра магчымае вызваленне супрацоўніка выведкі. Гэта не з'яўляецца дзяржаўнай таямніцай, няхай не пужаюцца на вуліцы Незалежнасці 17. Гэта публічная была справа, ўжо пазней публічная, калі супрацоўнік афіцэр КГБ быў затрыманы на тэрыторыі Літвы, пазней перакінут на тэрыторыю Польшы, і будучы паслом у Польшы, я праводзіў перамовы нават на ўзроўні прэзідэнта, тагачаснага прэзідэнта Польшы Леха Качынскага, Міністэрства замежных спраў Польшы. Праўда, не ўдалося гэта вырашыць гэтую праблему, хаця мы павінны зразумець, што для рэжыму, у прынцыпе для дзяржавы, а для рэжыму і для Лукашэнкі асабіста з'яўляецца менавіта вельмі важна
дамагчыся вызвалення тых, хто працаваў у яго інтарэсах. І таму сам Лукашенко пасля гэтага абмену, звязанага з Анджеем Пачобутам, прызнаў, што там было 2 супрацоўнікаў, якія працавалі менавіта на спецслужбы. Гэта яшчэ раз пацвярджае. Ці мы можам разглядаць магчымасць вызвалення, дзякуючы таму, што ў руках Украіны знаходзіцца беларуская кардаш, напрыклад, Дзяніса Івашына, ці, ну, па-першае, мы зыходзім з таго, што Дзяніс Івашын не з'яўляецца супрацоўнікам выведкі. Хаця гэта не азначае, што гэта не можа быць прадметам перамоваў. Конечно, у нас яшчэ знаходзіцца 21 незалежны журналіст у турмах як палітзняволены. Так што гэты спіс можа быць пашыраны. Калі гэта вельмі каштоўная супрацоўніца кардаш, значыць, за яе адну можна атрымаць значна больш людзей. Але зараз мы з вами спекулюем, бо ўсё ж таки, калі тут з'яўляецца расійскі фактор, калі мы бачым, што гэта заўсёды з'яўляюцца такія комплексныя, шматпланавыя аперацыі, то даць адказы на ўсе пытанні будзе вельмі цяжка. І цішыня ў гэтай справе, мне падаецца, таксама вельмі важнай. Бо, зноў ж такі, па кейсу Анджея Пачобута там жа удзельнічалі і Грузія, Казахстан, Молдова, да, Польшча, Россия, ну і Румынія. Лукашенко. Так што там як Румынія, да, вось 6 краін фактычна удзельнічала. Спадар Павел, так, але мы таму і падымаем сёння гэтае пытанне, мы усведамляем, што публічнасць не дапамагае ў такіх справах, але мы падымаем гэтае пытанне, таму што народ, аўдыторыя, так, і мае чаканні таксама тых жа самых дэмакратычных сілаў, што вось ёсць канкрэтны інструмент, які можна выкарыстаць, і мы звярталіся да спадарні Зазулінскай, так, па каментар у гэтай справе, которая мае узначаліць місію дэмакратычных сілаў у Кіеве, але нібыта, ну, спадарня такім чынам абгрунтавала сваю адмову гэта каментаваць, таму што яшчэ не ў Кіеве фактычна, так, і гэта, ну, як бы не пераняла ўсіх абавязкаў і не ўвайшла ў курс справы. Ну і таму у нас ёсць не то, што такія падазрэнні, так, а што гэта не толькі ціха пра тое, што такі варыянт магчымы абмену на Дзяніса Івашына, але што гэтым ніхто і не займаецца. І вось тут пытанне, ці хтосьці з дэмакратычных сілаў гэтым займаецца, так, і ці нагу дэмакратычныя сілы ў стане разлічваць на падобнае кшталту супрацоўніцтва з Кіевам, бо гэта другое маё было пытанне, наколькі гэты палітычны трэк агулам цяпер жывы і наколькі ён у стане нейкі плён прыносіць. Вот. То бок першае пытанне датычна таго, ці нагу такі варыянт разглядаецца ў дэмакратычных сілаў, ну і якія чаканні вось ад гэтага палітычнага трэку в такім разе ад Кіева, на што мы здольныя максімум узяць? Публічнасць можа нашкодзіць перамовам. Я паўтару за прадстаўнікамі украінскага боку. Адказваючы на вашае пытанне, ці разглядаецца гэтая сітуацыя ў дэмакратычных сілах, я адкажу, як дыпламат, не магу пацвердзіць і не магу абвергнуць. І яшчэ раз паўтару, публічнасць можа нашкодзіць перамовам. Давайте наберемся цярпення і разумеем, што з іншага боку, у нас няма з вами інструментаў, каб вырашыць менавіта гэтае пытанне абмена. Мы можам звяртацца, мы можам аргументаваць, і не думайце, што дэмакратычныя сілы тут абыякавыя ў падобных сітуацыях. Я адзінае, на што хацеў бы звярнуць увагу, вось калі, ўжо зноў-такі з гэтага досведа, калі вось была гісторыя, звязаная з тым, што ў Варшаве былі фактычна усталяваныя 3 афіцэры галоўнага ўпраўлення выведкі Міністэрства абароны Беларусі, якія ў тым ліку сачылі за камандай НАУ і нават знаходзіліся паверх ніжэй ад нашага офіса, дзе знаходзімся мы сёння, дзе мы размаўляем, прыходзілі ў іншыя установы дэмакратычных інстытутаў, грамадзянскіх ініцыятываў тут у Варшаве, тады гэта інфармацыя была апублічана расследавальнікамі, журналістамі, апублікавана ў адной з цэнтральных польскіх газет, і гэта прывяло да таго, што гэтыя людзі проста выехалі з тэрыторыі Польшы і іх не ўдалося затрымаць. Я разумею, што журналісты карыстаюцца сваімі правіламі, сваімі падыходамі, і я не стаўлю пад сумнеў такое права журналістыкі адкрытай. Але мы павінны разумець, што калі мы маем інфармацыю аб тым, што хтосьці патэнцыйна можа з'яўляцца супрацоўнікам спецслужбаў, затрыманне такой асобы для нас з'яўляецца вельмі важным, бо пасля гэтага мы можам сапраўды, пра што вы і кажаце сёння, пра што мы з вами спекулюем, тэарэтычна размаўляем, давайте дамовімся так, можа быць вельмі моцным аргументам для вызвалення тых беларусаў, на вызваленні, на свабодзе якіх нам вельмі і вельмі залежыць. Таксама, калі мы кажам пра стасункі паміж
Менскам і Кіевам, то калі узгадваць адно з апошніх інтэрв'ю амбасадара па асаблівых даручэннях МЗС Украіны Ярослава Чарнагора, ці магчымая сустрэча з Лукашэнкам, ён кажа, што калі цана гэтай сустрэчы будзе вартая таго, асабліва для захавання чалавечых жыццяў, то магчыма ўсё. Святар Павел, такое пытанне, ці, на вашу думку, калі адбудзецца такая сустрэча, вашае стаўленне, яна мае права быць? І ці сапраўды з гэтага будзе пэўны вынік, які б пазітыўна паўплываў, напрыклад, на сітуацыю вайны паміж Расіяй і Украінай? Ну, па-першае, Лукашенко, напэўна, хоча такой сустрэчы. Гэта без сумненняў. Сам Лукашенко некаторы час таму назад публічна прапанаваў Зеленскаму правесці сустрэчу на любой тэрыторыі, у тым ліку нават ён гатовы быў паехаць ва Ўкраіну. Во што я абсалютна не веру, што Лукашенко рашыцца паехаць на тэрыторыю краіны. Я ведаю з адпаведных крыніц, што некаторыя нават еўрапейскія лідары прапаноўвалі кіраўніцтву Украіны правесці такую сустрэчу з Лукашенко. Але Украіна на сённяшні дзень, наколькі мы разумеем, праводзіць гэтую камунікацыю па лініі спецслужбаў. І нават той абмен, які сёння адбыўся на тэрыторыі Беларусі, гэта вынік камунікацыі менавіта спецслужбаў. Так што тут такія кантакты ёсць. З іншага боку, Украіна праводзіць перамовы у двукосці, кажу, з Лукашэнкам і яго рэжымам, выстаўляючы ультыматумы. І мы чулі недавно, калі прэзідэнт Украіны і пазней міністр замежных спраў дабаўлялі патрабаванні да гэтых ультыматумаў. Давайте разбярэмся, ці ёсць сэнс у гэтай сустрэчы. Што можа прапанаваць Зеленскаму Лукашенко? На мой погляд, нічога. Потому што у яго падаўленая суб'ектнасць. Падаўленая Расійскай Федэрацыяй суб'ектнасць. Ну, напрыклад, калі ён сустрэнецца, Зеленскі сустрэнецца з Лукашэнкам, то што? Лукашенко гарантуе яму, што не будзе чарговай паўнамаштабнай агрэсіі ці іншай агрэсіі з тэрыторыі Беларусі? Не, ён не зможа гэта гарантаваць, таму што ў яго падаўленая суб'ектнасць і вялікая залежнасць ад Расійскай Федэрацыі. Ці Лукашенко прапануе Зеленскаму пасля гэтай сустрэчы: слухай, а давай я паеду да Пуціна і пераканаю яго спыніць вайну? Без сэнсу. Я не веру ў тое, што Лукашенко ў стане гэта зрабіць, і наколькі я разумею, у гэта не верыць і ўкраінскі бок, і хутчэй за ўсё і не верыць кіраўнік Украіны. Так што Зеленскаму, сэнс Владимиру Зеленскаму, ну, зноў ж таки, это права прэзідэнта незалежнай дзяржавы, Украіна, сустракацца з Пуціным, што ён і прапаноўвае. Вось тут лагічна. Пуцін пачаў агрэсію, Пуцін кантралюе гэтую агрэсію, ён кантралюе свайго хаўрусніка Лукашэнку. Так што Лукашенко хоча гэта дзеля адной мэты, каб стаць медыятарам, што дасць яму магчымасць, напрыклад, у перспектыве прывесці перамовы Мінск-3 у Беларусі, каб фактычна пазбегнуць адказнасці за злачынства агрэсіі, за злачынствы супраць украінскіх дзяцей. Давайте не будем забываць, што з лютага 2026 года прокурор Міжнароднага крымінальнага суда ўжо пачаў разглядаць факты, звязаныя з незаконным перамяшчэннем з тэрыторыі Украіны украінскіх дзяцей у Беларусь, і гэта ўжо з'яўляецца прадметам разгляду прокурора МУС, і у тым ліку Еўрапола. Ён хацеў пазбегнуць адказнасці, ну, ачысціць свой запляманы, не знаю, там, касцюм, гарнітур, да? Вось гэта яго задача. Ці ў гэтым бачыць сэнс Украіна? Ну, конечно, адказаць на гэта пытанне трэба Украіне. Спадар Чарнагор адказаў, ну, дзеля бяспекі, дзеля дзяржавы можна зрабіць усё. Але ці гарантуе штосьці Лукашенко? Вось на гэтае пытанне, я думаю, адказ на сёння не гатовы.